La cultura dalla quale noi proveniamo. Пазнаёміцца з культурай далёкай Сардзініі і абмяняцца вопытам з італьянскімі выканаўцамі сабраліся студэнты творчых вузаў сталіцы. Спявак і выкладчык Эмануэле Гарау і музыкі Валянціна Серра і Джузеппе Роберта Ацторы прыляцелі ўсяго на адзін дзень, амаль не перарываючы свайго шчыльнага працоўнага графіка на радзіме. Нягледзячы на 12-гадовы вопыт супрацоўніцтва Беларусі з гэтым аўтаномным рэгіёнам Італіі, для шматлікіх беларусаў райскі востраў у Міжземным моры да гэтага часу застаецца загадкавым. Палітычна Сардзінія належыць Італіі, але ўлічваючы той факт, што на працягу 400 гадоў востраў быў іспанскім, гэта вельмі моцна паўплывала на нашу культуру. Таму ў культурным плане мы вельмі адрозніваемся ад італьянцаў. І гэтыя адрозненні заўважныя адразу. Напрыклад, сарды нашмат менш жэстыкулююць, размаўляюць на 10 дыялектах, а народная музыка нагадвае цудоўны мікс з італьянскіх, іспанскіх і арабскіх напеваў. Майстар-клас прайшоў проста фантастычна. Публіка была вельмі зацікаўленая. Мяне парадавала тое, што ў вас дастаткова багаты музычны скарб. Таксама я даведаўся пра вашыя народныя інструменты. Я вельмі прыемна і каштоўна правёў гэты час. Дні культуры Сардзініі ў Беларусі ўжо сталі традыцыйнымі. З 2004 года рэалізаваныя дзясяткі праектаў. У тым ліку ў Мінску створаныя і працуюць вучэбны цэнтр «Сардиния Глобал» и итало-белорусский центр супрацоўніцтва и адукации «Сардиния». Это важное культурное событие в нашей стране. И это не случайно, так как узы дружбы, сотрудничества связывают Республику Беларусь и автономный регион Сардиния. Так сложилось, что более 2 десятков лет назад Сардиния включилась в программу помощи Белоруссии в ликвидации последствий Чернобыльской катастрофы. И с тех времен началось активное сотрудничество между нашими странами. Крыху музыкі і цеплыні далёкай, але такой блізкай Сардзініі. У гэтую раніцу дадалі Кацярына Шарах, Вадим Карпович, «Наша раніца».